Здарова, падпісота! Здарова, ябацькі! Здарова, змагары, змагарыкі, у камеры сухарыкі. Сёння у меня есть моцны зліў. Ну як, то бок не зліў, я падглядзеў на тэлеграм-канале на адным, як то ся называ, Белпол, Белпол. Я вам скажу, вату не катае і пургу не нясе, дык вось, згодна Белпола, лідар беларускай нацыі, бог праваахоўнікаў і сілавікоў, глаўнакамандуючы самага страшнага і моцнага войска ў свеце Александр Шклоўскі рыхтуе народ беларусаў да вайны. Товарищ полковник, отряд «Стрижи», учреждение образования, Молодчинской средней школы. По информации, которую мы получили, недавно Мингорисполком, облсполкомы и иные государственные органы Беларуси на согласование получили проект постановления так называемого Совета министров, регламентирующие добровольное участие граждан в выполнении работ оборонного характера в мирное время. Эх, батька наш Лукашенко, Беларуси мать, мы за Лукашенко пойдем по миру воевать. И они это должны понимать, мерзавцы, там за границей, которые сегодня пытаются взорвать нас изнутри и извне. Мы ни перед чем не остановимся, защищая свои страны, свои государства и свои народы. Давай, подписота, подписывай, мне ўжо карціць идти рыть траншеи, окопы будаваць, блиндажи, схованкі. Блин, я ж лопату на рыбалке просрал. Ну што яны там не арганізуюць продаж лапат, як звычайна, заадно і склады разгрузяць. Эх, ябацькі, сябры маі, вось прыйшоў час паказаць сябе, праявіць, як трэба. Можа, лядоўню дадуць, Атлант, а можа і Джулі, или Джолі, машину гэтую прыгожую. Ух, Как нам опять-таки передали вот эту информацию, что будет даже размер оплаты труда, то есть 15 рублей в день. Это все, конечно, показывает о достаточно серьезном таком подходе в формировании вот такой нормативно-правовой базы для такого развития событий. А хули вы думали, блядь? Конечно, все серьезно. Батька серьезный дяйфан, бля. Он вас змагароў усіх у бараний рог скрутит, кого яшчэ не скрутил. Оба, хто яшчэ так о людзях рупятся? 15 рублёў на дзень. Флян, колбаска, сырок. Это. О, вы кажаце, краіна для жыцця. У натуры! Так, ну што, ябацькі, я думаю, што все готовы. Чакаем. 2-3 тыдні, подпишут и все. На окопы. В бой. За Ленина, за Сталина, за батьку. А яшчэ гэта, ёсць такі, сука, рэсурс «Дзікае паляванне». Я спачатку думаў, што гэта такая нейкая база, ну, типа смешных таких тупых твараў, абліччаў. Ну, думаю, што гэта, ну, просто збор фотажаб. А потым гляжу, там мой сябра, ну, Мікола Самасюк. Я думаю, ну нету, тады гэта не фотажабы, гэта сапраўды такія твары яны маюць. А Мікола Самасюк, я давно яго ведаю. Ён у Кобрыне пачынаў. З яго жонкай быў такі смешны выпадак, яна працавала ў гэтым, у Арлекіне бухгалтарам і спиздзіла грошы. Ой, страшна, калі жанчына п'е, да яшчэ на працоўным месцы лавілі там яе. Ну это ж ведаеце, чалавек калі п'юшы, яго да грошаў пускаць нельга, яна ж бухгалтар все ж таки, но ай, Коля нацярпеўся, канешне, з ёй нацярпеўся і адмазваў яе паўсюль, і там, і там. Ось, ну, я ад этой крыміналкі ў Арлекіна таксама адмазаў. Ну а як, ну а як? Ну, так любой бы на ягоным месцы жонку ў турму садзіць, а як дзеці там то, а там это, ну, ось такое ўсё, ну так. Ну, он же на працы ўвесь час, он там все гэтых лавіў п'яніц гэтых, алкашей там, ой, ну, такой, не позавидуешь яму лёсу, конечно. Я вось, што мне не падабаецца, і хачу вось да губаза звярнуцца. Як гэты такія могуць працаваць рэсурсы, як гэты «Дзікае паляванне»? Это що за такое? Яны годных людзей, герояў Беларусі, якія ўратавалі Лукашэнку і Беларусь ад невядома чаго, ад гэтых змагароў, і там іх пердоляць там все, кому не лень. Як гэта так? Вы што, не можете? Александр Егорович, вы ж ведаеце, што тут нічога няма складанага. Інтэрнэт раз обрубили на і ўсё, і ўсё. І ўсё, і гэта, ну, і нормально. А што? У Карэі он і жывуць людзі і нічога. Ну, всё. Пойду я 150 лупану да гэта. Спаць трэба ўжо. Бо пойду еще, можа, лопату у соседа попрошу. У него такая была нормалевая. Там уже ж хутка окопы копать. Ну все, чао, бамбина, соры. Do widzenia, cześć, na razie.